Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Артём Пінчук. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме узгадаем мерапрыемствы, што прайшлі ў сталіцы да Міжнароднага дня абароны дзяцей. Завітаем на прэм'еру оперы «Казка пра цара Салтана» ў Беларускую дзяржаўную філармонію. Пазнаёмімся з творчай спадчынай Магілёўскай вобласці, што прадставілі ў Мінску ў межах рэспубліканскага фестывалю «Беларусь моя песня». Даведаемся, як ідзе падрыхтоўка да юбілейнага спартыўна-культурнага фестывалю «Вытокі». Акунемся ў свет дзіцячых мар на выставе лялек у галерэі мастацтва. Агучым праграму 14-го рэспубліканскага фестывалю нацыянальных культур, што пройдзе ў грудні. І далучымся да 18-го штогадовага міжнароднага медыафоруму «Дыалог культур», што днямі прымала паўночная сталіца Расіі. Падарожжа ў дзяцінства. Учора ва ўсім свеце адзначылі Міжнародны дзень абароны дзяцей. З нагоды свята ў музеях, тэатрах і ў культурных установах краіны прайшоў шэраг тэматычных мерапрыемстваў. Так, у Клімавічах адбыўся міжнародны фестываль дзіцячай творчасці «Залатая пчолка», а ў мемарыяльным комплексе «Брэсцкая крэпасць-герой» прапанавалі 16-ю рэгіянальную творчую акцыю «Малююць дзеці». Нацыянальная кінастудыя «Беларусьфільм» запрасіла юную аўдыторыю з бацькамі на дзень адчыненых дзвярэй. У Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі зладзілі мега-свята «Разумней усіх на свеце». А ў цэнтральным дзіцячым парку імя Горкага ў Мінску правялі дабрачынны фестываль-кірмаш «Магія дзяцінства». У Беларускай дзяржаўнай філармоніі напярэдадні свята прадставілі справаздачны канцэрт і выставу мастацкіх работ дзіцячых школ мастацтваў горада Мінска «Мы – дзеці сталіцы». Навучэнцы прадэманстравалі свае дасягненні за мінулы навучальны год. На сцэну выйшлі творчыя калектывы і салісты, лаўрэаты міжнародных, рэспубліканскіх і гарадскіх конкурсаў і фестываляў, стыпендыяты спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Каждая школа предлагает от себя самых ярких, интересных юных исполнителей. Как правило, это лауреаты международных конкурсов, лауреаты престижных творческих состязаний, фестивалей. И, конечно, в процессе отбора приходится очень внимательно изучать, слушать, но комиссия всегда старается показать разные жанры. Ведь важно, чтобы были представлены и духовые инструменты, и народные инструменты, и струнно-смычковое, и вокальное искусство. Поэтому, конечно, палитра здесь достаточно широка. Таксама да Міжнароднага дня абароны дзяцей на сцэне філармоніі прэзентавалі музычны оперны спектакль «Казка пра цара Салтана» паводле аднайменнай казкі Александра Пушкіна на музыку Мікалая Рымскага-Корсакава. Пастаноўка нарадзілася ў опернай студыі Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі і стала дыпломным спектаклем студэнтаў 5-го курса. Зварот менавіта да гэтага твора не выпадковы. Сёлета адзначаецца 180-годдзе кампазітара і 225-годдзе з дня нараджэння паэта. Убачыў казку, у якой задзейнічаны не толькі навучэнцы ВНУ, але і народныя артысты і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. «Палёт шмяля» лічыцца самым вядомым творам кампазітара Рымскага-Корсакава. За яго браліся многія музыканты, каб найхутчэй выканаць і патрапіць у кнігу рэкордаў Гіннеса. Але немногія ведаюць, што напісана інтэрмедыя была для оперы «Казка пра цара Салтана», за якую ўзяўся і дзяржаўны сімфанічны аркестр. У свой час Рымскі-Корсакаў пісаў оперу да стагоддзя Пушкіна і ў арыгінале яна гучыць каля 3 гадзін. Выканаць яе на сцэне Белдзяржфілармоніі маэстра Александр Анісімаў вырашыў сёлета да чарговых юбілеяў паэта і кампазітара. Да пастаноўкі праходзіла шмат рэпетыцый, бо опере належала прагучаць у рэдакцыі, і некаторыя інтэрмедыі былі скарошаны. Понятие сокращения для нас абсолютно не имеет значения того, что нам не нравится вот этот раздел музыки, мы его убираем. А вот этот нравится, мы его оставляем. Ничего подобного. Там была более серьезная и важная, глубокая задача передать момент развития образов, развития действия. Это было легко, потому что музыка Римского-Корсакова обладает фантастической образностью. Она очень непростая для воплощения оркестром. И конечно, вокальные партии требуют недюжинного отношения к своему природному дару, вокалу и к тому, чему обучают певцов в академии или на первых стадиях работы в театрах.
Дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр ужо браўся за оперны матэрыял Вердзі, Пучыні, Чайкоўскага, а нядаўна разам са студэнтамі Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі была пастаўлена першая частка «Вайны і міру» Сергея Прокоф'ева. Для своеасаблівага майстар-класу для студэнтаў розных курсаў у гэты раз на ролю цара Салтана быў запрошаны саліст Вялікага тэатра России Владимир Байков, якому і моладзь давала свае парады. Со студентами прекрасно, они мне помогают, они говорят, куда ходить, что делать, какие жесты, кому обращаться, куда отдавать атрибут, когда его забирать и так далее. 25 лет назад, когда я начинал работать в театре Станиславского в Москве, я пел третьего корабельщика в «Царе Салтане». И, в общем, поэтому эта вся опера, она, в общем, у меня на слуху, мне даже особенно учить не пришлось. Калі шматлікія рэпетыцыі скончыліся, у філармоніі сабралася публіка, складзеная з вядомых дзеячаў беларускай культуры і дзяцей, якія прыйшлі паслухаць казку. Перад яе пачаткам заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Вера Палякова выступіла з уступным словам, у якім распавяла цікавыя факты пра жыццё кампазітара, гісторыю першай пастаноўкі казкі пра цара Салтана, якая за 6 месяцаў прайшла з аншлагам 22 разы. І, вядома, быў згаданы юбілей Александра Пушкіна, да святкавання якога далучыўся і тэатр юнага гледача, якім кіруе Вера Александровна. Это вообще год Пушкина, и очень важно сделать именно такой проект в этот год. И мой театр в том числе не отстает. У нас тоже вышло 2 спектакля на произведение Александра Сергеевича Пушкина. Поэтому я такой немножко рассказчик в начале этого мероприятия, который чуть-чуть зрителя погрузит в эту атмосферу, немножко расскажет, что это за произведение, представит артистов, самого маэстро. Александром Анісімовым рэдакцыя казкі пра цара Салтана была зроблена ў свой час для самарскага тэатра разам з Ірынай Крыкуновай. Яна ж сёлета выступіла і рэжысёрам пастаноўкі і выканала ролю царыцы Мелітрысы, той самай адной з 3 сясцёр, якая для бацюшкі цара хацела б нарадзіць багатыра. В этом году мы сразу планировали несколько спектаклей. 2 спектакля государственного экзамена на сцене Большого зала консерватории. Очень хорошая сцена, очень интересная. И 1 спектакль мы заранее планировали на сцене филармонии для наших студентов, для особо одаренных студентов. Конечно, они все являются учениками и выпускниками нашей оперной студии при консерватории. Каждый год мы планируем и делаем несколько постановок. До выступлення Ірина Крыкунова долучила і хор студэнтаў Акадэміі музыкі. Самі ж студэнты рабілі дэкарацыі. Як бошку, у ёй адпраўляюць разам з маці маленькага Гвідона, якога грае сын адной з гераінь. А выходзіць на свет белы ўжо дарослы князь у выкананні Васіля Ліпскага, бо расце не па днях, а літаральна па імгненнях. Это был, в частности, и мой государственный экзамен. Мы готовили его с сентября, это вот через изучение партии постепенно и переход к сценическим репетициям на сцене. Ну, очень много работы было сделано по поводу декораций, и так оно и было. Наши студенты прямо вот в кабинете оставались после репетиций. Наша вот бочка, это, не знаю, это какое-то произведение дерева, произведение искусства, потому что кажется на сцене как будто настоящее дерево, а это все сделано из бумаги и клея. Як і ва ўсіх казках, фінал пазітыўны, і князь Гвідон застаецца з царэўнаю лебедзь. Гэтай пастаноўкай і іншымі выступленнямі на гэтым культурным тыдні завяршыўся 39-й фестываль музыкі «Мінская вясна», за якім у тым ліку сачылі Алесь Мойскі, Віктор Волчак і Ілья Ліннік. Адна з самых вядомых казак Пушкіна – казка пра цара Салтана. Ажыла на гэтым культурным тыдні і на сцэне Вялікага тэатра. Прэм'еру на музыку Мікалая Рымскага-Корсакава прадставілі ў Міжнародны дзень абароны дзяцей 1 чэрвеня. Сыграць адну вялікую гульню пад назвай «Дамашні тэатр Пушкіна» прапанавала рэжысёр Наталья Барановская. Разыначка пастаноўкі ў тым, што ўся гісторыя разыгрываецца так, як яе маглі б сыграць дамачадцы, сям'я самога Александра Сергеевича.
Пушкін сачыняе, а яны іграюць. І ўсё адбываецца на вачах у гледачоў. Перад публікай паўстаюць усе этапы нараджэння казкі, ад моманту задумкі да ўвасаблення на сцэне. Какой должна быть сказка в опере? Она должна быть искренней, внятной, с понятной историей. И, конечно же, доброй и веселой. Мне кажется, что если мы способны будем ответить на все эти вопросы в нашем спектакле, то у нас все получится. У першую чаргу дзеці павінны зразумець казку, таму музычны матэрыял скарачаецца, дабаўляюцца пластычныя сцэны і балетныя фрагменты. У спектаклі, акрамя салістаў оперы, прымаюць удзел маладыя стажоры балета, навучэнцы харэаграфічнага каледжа. Для іх гэта першая работа ў тэатры. Они уже почти профессионалы, они же уже заканчивают гимназию, колледж. На самом деле мне легко. Ребята молодцы, они стараются, слушаются меня, все воспринимают, быстро учат, схватывают. Поэтому у нас царит творческая атмосфера. А сёння Вялікі тэатр Беларусі сустракае гасцей і ўдзельнікаў 10-га фестывалю «Балетнае лета». Юбілейны форум прысвечаны харэографам Марыусу Петыпа, Леаніду Якабсону, Барысу Эйфману і Валянціну Елізар'еву, які на гэтым культурным тыдні развітаўся з тэатрам і сышоў на заслужаны адпачынак. Творчы праект звязвае паміж сабой 4 легендарныя імёны, 4 асобы, без якіх немагчыма уявіць сусветны балет. Усяго ў праграме 9 пастановак. Прыгожай фінальнай кропкай форума стане гала-канцэрт зорак балета. Когда мы затевали саму историю развития юбилейного фестиваля, мне показалось, что будет интересным прежде всего говорить о фундаменте и о том, чем живы театры на сегодняшний день. Поэтому Академия танца Бориса Эйфмана открывает наш фестиваль 2 спектаклями. Это «Мусагет» и «Мой Иерусалим», значимые в истории жизни и профессиональной, и в жизни Бориса Яковлевича. Захапляльныя старты, упартая барацьба і салодкі смак перамог. На гэтым тыдні адбылася галоўная спартыўна-культурная падзея года – 17-я рэспубліканская спартакіяда работнікаў культуры і мастацтва. У мерапрыемстве прынялі ўдзел прадстаўнікі Брэсцкай, Віцебскай, Гомельскай, Гродзенскай, Магілёўскай, Мінскай абласцей і горада Мінска. 23 каманды спаборнічалі ў валейболе, біятлоне, міні-футболе, настольным тэнісе, дарце, кросе, гіравым спорце і перацягванні каната. Сярод удзельнікаў супрацоўнікі Міністэрства культуры на чале з кіраўніком ведомства Анатолем Маркевічам. Пружаны Брэсцкай вобласці рыхтуюцца сустракаць 20-й спартыўна-культурны фестываль «Вытокі». У гэтым годзе свята пройдзе ў пашыраным фармаце і толькі ў адным горадзе з 6 па 8 чэрвеня. Пра праграму юбілейнага мерапрыемства, што будзе прымаць горад з 590-гадовай гісторыяй, конкурсы, канцэрты і квесты даведаўся наш калега Дмітрый Карась. Лилия, здравствуйте. В этом году «Вытоки» пройдут в 4-й раз. Что нового ожидает гостей и участников фестиваля? В этом году, наверное, основным изменением это будет то, что из 6 регионов в итоге посетят только 1 регион. Мы уходим от количества, уходим в качество. И в итоге продлятся 3 дня. То есть 3 дня это будут полноценно работать площадки. Первый день это будет больше, наверное, культурные, художественные. Второй день это присоединится и туризм. Ну, а спорт, конечно же, будет кульминация. Это квест спортивный в субботу. Что традиционно пройдет в рамках фестиваля? Первый день будет, конечно же, стартовать художественный интерактив, который непосредственно проводит галерея. В этом году художественный интерактив, он сохраняет уже всем полюбившуюся форму. Дети будут рисовать уже настоящими красками, под открытым небом. Мы, единственное, перейдем в другую плоскость и будем разрисовывать скейт-площадку, которая будет подарена Национальным олимпийским комитетом жителям Пружан. Сам рисунок выбран неспроста. Он сделан на основе нашего народного искусства, традиционного постелок. Может быть, не все знают, что это такое, но я думаю, практически каждый это видел. Или в деревне у бабушки, может быть, у кого-то дома сохранилось. Наверное, это объясню так, что, вы знаете, святое место пусто не бывает, и если его не заполнять чем-то своим, то обязательно это место заполнит что-то инородное нам. Первый день мы рисуем, а чему будет посвящен второй день? Второй день у нас будет непосредственно уже туристический. Брестский облсполком, Пружанский райисполком, Министерство спорта и туризма. Они предлагают более 10 локаций для посещения туристов, бесплатного посещения. И на этих локациях не
только можно будет посмотреть ту или иную экспозицию, но также будут проведены активности, мастер-классы. На протяжении всех 3 дней будет работать площадка Национальной академии наук, где будут выставлены инновации нашей академии. Для детей будут активности, поэтому нужно приходить и взрослым, и детям. И в пятницу день закончится театральной постановкой. Это постановка своего рода трансформация нашего показа родного-модного вместе со спектаклем, который в прошлом году представляли. Это такое что-то новое. До нас, может быть, такого не было, что нам приятно. И это совмещение и брендов, и нашего искусства, и нашей культуры, и театра, каких-то традиций, непосредственно свойственных для данной местности. Ну, конечно же, это будет интерактивная постановка, это будет с использованием каких-то местных, может быть, ярких таких элементов, которые будут узнаваемы, конечно, местным жителям прежде всего. Поэтому мы всех приглашаем. Будет очень интересно. Это все будет под открытым небом, и вход свободный. Я думаю, что жителям Пружан будет это интересно посмотреть. Ну и, конечно же, всем остальным. Что ожидает гостей фестиваля в заключительный день форума? Спортивный квест, концерт. Белорусские артисты выступят со своими уже хитами. Будет интересный момент — битва каверов. Достаточно тоже интересное направление. Я думаю, будет оно достаточно привлекательным. Вот. Ну и, конечно же, то, что ждут всегда по окончанию, это светопиротехническое шоу такое, которое будет яркой кульминацией. Я вот сейчас подумал, что в итоге открывают фестивальное лето, и на форуме лежит очень большая ответственность. Нужно и выступить достойно, правда, чтобы как бы задать какую-то планку. Но мы стараемся, стремимся сделать этот праздник максимально интересным, ярким, запоминающимся, чтобы этот праздник сохранил вот эту преемственность, чтобы это был семейный праздник, то, к чему мы всегда стремились. Сохраняли истоки, свою культуру, традиции, передавая с поколения в поколение. Ну, конечно же, много можно говорить. Я думаю, кто посещает с нами вот эти наши вытоки от города к городу, я думаю, они понимают, что я имею в виду, поэтому мы всех ждем в гости. Лялькі з фарфору і палімерных мас, аб'ёмны тэкстыль, софт-скульптура, мядведзі Тэдзі і арт-аб'екты. На гэтым культурным тыдні ў сталічнай галерэі мастацтва адкрылася штогадовая экспазіцыя «Кукла». Гэтым разам свае работы, створаныя спецыяльна для новага тэматычнага праекта «Сакваяж», «Падарожжа за марай» прадставілі больш за 60 аўтараў з Беларусі і Расіі. Кожны год мастацкі праект прадстаўляе новую тэматыку да экспазіцыі. Сёлета ў цэнтры багажная сумка. Менавіта гэты вобраз пераасэнсавалі лялечныя майстры ў сваіх кампазіцыях. Можна ўбачыць цікавую версію валізкі з мостам ног. Іншыя багажныя сумкі таксама набылі новыя функцыі. Напрыклад, пераўтварыліся ў музычныя скрыначкі. Сакваяж таксама становіцца сімвалічным элементам у некаторых работах. Праз такую дэталь аўтар Ірына Сазановіч уздымае праблему кінутых дзяцей. А Наталья Жук вяртае наведвальніц праекта ў дзяцінства, ствараючы разам са сваімі лялькамі цэлы сюжет. Это 3 девочки-модницы. Как они вписываются, это как путешествие в детство. Каждая девочка наряжалась в мамины туфли, как вот та кукла, она одета в мамины туфли, одевала мамины бусы, пользовалась маминой косметикой. Працягваецца матыў ностальгіі і ў кампазіцыі Алены Майко. На сваім стэндзе майстар прадставіла некалькі тэматычных калекцый. Так, частка дэманструе вобразы папулярных лялек мінулага. Каб максімальна ж наблізіць свае работы да арыгіналаў, аўтар спецыяльна выкарыстала афарбоўку з эфектам пылу. Другая ж серыя мініяцюры. Такія невялікія творы выкананы з сапраўдных цацак у маштабе 1:12. Можна ўбачыць паменшаную версію лялькі 18 стагоддзя з музея Метрополитен. Цікава, што нягледзячы на памеры, лялькі могуць заставацца рухомымі. Эта кукла вот с манекеном, это был своеобразный вызов себе. То есть насколько я смогу в таком маленьком масштабе реализовать именно тот
тип куклы, который был. Те суставы, подвижность рук, ног, так как были, потому что в миниатюре все это повторить крайне трудно. Гістарычная тэматыка адлюстравана і ў больш буйных творах лялечнага мастацтва. Так, сталічны майстар Вера Герасімовіч да выставы спецыяльна падрыхтавала калекцыю ў змешанай тэхніцы. Серыя атрымала назву «Вакол света за 21 дзень» альбо «Падарожжа на графіцы Фелліні» і адсылае да першай кругасветнай вандроўкі ў гісторыі паветраплавання. Працягвае атмасферу пачатку 20-го стагоддзя кампазіцыя, што прадстаўляе своеасаблівае кабарэ з сімвалічнай назвай «Сак де ваяж». На экспазіцыі прадстаўлены больш раннее адзенне жанчын у рабоце алейных вячэння. Яна пры дапамозе антыкварных тканін змагла ўзнавіць дорожный костюм 1860-х годов. Тогда только входила в моду аксессуары, у девушек появлялись сумочки. А до этого у них были карманы только в юбках. И вот эта концепция шляпы для путешествий, закрывающая лицо практически. То есть я черпала вдохновение именно в этом. На экспазіцыі ў падарожжа за марай сабраліся і знаёмыя казачныя персанажы. Сярод іх, напрыклад, Мэры Поппінс і Мальвіна. Аднак некаторыя аўтары вырашылі напісаць сваё асабістае апавяданне як Алена Ўласенка. Майстар стварыла калекцыю дзіўнай гісторыі старога сакваяжа, у цэнтры якой супрацьстаянне добрага і злога пачаткаў. Філасофская ідэя адлюстравана ў 5 ляльках. Пара зайцоў мажора і мінора увасабляюць цёмнае і светлае праз свае музычныя інструменты. Галоўнай жа фігурай сюжэта з'яўляецца вобраз гармоніі. И есть великий генератор мыслей человеческих, и зовется она гармония, и призывает к тому, чтобы все в человеке было гармонично, и темная сторона, и светлая. Но, говорит мальчик, спрашивает у саквояжа, так что мы ничего не можем изменить в своей жизни? Напротив, говорит он, у вас есть великая скрытая сила внутри каждого из вас, и заключается она в том, что вы свободны сделать выбор. Экспазіцыя таксама прысвечана асобнаму віду мяккіх цацак – мішкам Тэдзі. Іх ствараюць з самых розных матэрыялаў – ад драўнянага пілавання да плюшу. Сама ж форма такіх вырабаў з'явілася ў Германіі больш за 200 гадоў таму. Работы, выкананыя па той самай тэхналогіі, можна ўбачыць у традыцыйнай інсталяцыі на акне галерэі. Тут дэманструюцца як арыгінальныя рарытэтныя цацкі, набытай Тацянай Цейкінай падчас яе падарожжаў, так і лялька, якую яна стварыла для праекта. Цікава, што быў спецыяльна падрыхтаваны і аўтамабіль, у якім знаходзіцца мішка. Большие медведи для меня даются быстро и легко. По сравнению с маленькими, для меня создание большого медведя занимает неделя максимум. И делаются они для меня легче, чем маленькие. Больших медведей я не утяжеляю. Обычно мы используем металлический гранулят для веса, чтобы вот взяли мишку, и он был как ребеночек, как и зверушка какая-то. Удзельнікі выставачнага праекта «Кукла» здзіўляюць не толькі нечаканым мастацкім увасабленнем тэмы, але і разнастайнасцю матэрыялаў. Так можна ўбачыць фігуркі з белай шамотнай гліны, бавоўны, пластыка і дрэва. Творы лялечнага мастацтва дапоўнілі прыклады дэкаратыўна-прыкладнога ў выглядзе тэкстыльных пано. У краіне працягваецца творчы марафон рэспубліканскага фестывалю «Беларусь. Мая песня». Сёння ў Палацы Рэспублікі сваё майстэрства дэманструе Брэсцкая вобласць. Белтэлерадыёкампанія правядзе здымкі канцэрта, тэлеверсію якога ў хуткім часе можна будзе ўбачыць у эфіры «Беларусь-3». А 9 чэрвеня тэлеканал сапраўдных каштоўнасцей прапануе згадаць гала-канцэрт Магілёўскай вобласці «Натхненне радзімай», што на гэтым культурным тыдні прадставілі на галоўнай сцэне краіны ў межах рэспубліканскага фестывалю. Праграма была напоўнена яркімі выступленнямі музычных ансамбляў, акцёрскімі і харэаграфічнымі пастаноўкамі. Сваю творчасць у Мінску прадставілі больш за 1000 лепшых выканаўцаў прыдняпроўскага краю. Название концерта «Натхненне радзімай», конечно, это говорит само о себе, и поэтому в основу положены авторские тексты, которые написаны самодеятельными
поэтами Могилевщины. Музыкальные произведения использованы, которые написаны самодеятельными композиторами Могилевщины. 14-й рэспубліканскі фестываль нацыянальных культур, які раней пачаўся ў рэгіёнах, збярэ тысячы гасцей на яркім фінальным свяце ў Гродні. Літаральна праз 5 дзён горад ператворыцца ў адну вялікую сцэнічную пляцоўку. У гэтым годзе на форуме, што пройдзе 7 і 8 чэрвеня, будуць прадстаўлены 19 падворкаў, уключаючы беларускае і шматгалоссе. На іх сваю культуру і сямейныя традыцыі прадэманструюць 36 нацыянальнасцей. Пра адметнасці сёлетняга свята, галоўную тэму, што аб'яднае ўсе мерапрыемствы, а таксама дыяспары, што далучацца ўпершыню, даведалася наша калега Ганна Пантелеева. Ольга Витальевна, здравствуйте. В сентябре прошлого года у Минской ратуши торжественно открылся 14-й фестиваль национальных культур. Как за эти 9 месяцев шла подготовка к празднику в Гродно? Гродно, конечно, готовился к приему таких замечательных, ярких гостей, как наше национально-культурное общественное объединение. Но кроме этого еще проходили отборочные туры. То есть открытие обычно всегда делает Республиканский центр национальных культур. И мы делаем как праздник нашему любимому городу Минску к его очередному дню рождения. И поэтому маленький фестиваль национальных культур можно увидеть в этот день в Верхнем городе традиционно. Затем проходят отборочные туры по всем регионам, где каждая область старается максимально показать творческую составляющую тех представителей различных национальностей, которые живут на их территории. И что отрадно, что наше компетентное жюри практически каждый раз находит что-то новое. Так в этот раз мы открыли мордвинку, мы открыли бурятов, мы открыли монголку. Ну а город Минск открылся нам еще одной национальностью – это аргентинцы. Уже на открытии в прошлом году в сентябре уже присутствовала такая национальность, как Аргентина. Была выставка декоративно-прикладного искусства, выставка книг, выставка фотографий об Аргентине и, конечно, на сцене была аргентинская танго. Вот с такой расширенной, замечательной программой новая национальность покажет себя и в заключительных мероприятиях в городе Гродно. Будет уже много танцоров настоящего аргентинского танго. Можно прийти на подворье, где будут аргентинцы вместе с другими такими экзотическими национальностями и даже принять участие, может быть, в танцевальных па с партнером или с партнершей, вот исполнить такое аргентинское танго и узнать как можно больше об этой стране. В церемонии открытия участвовали представители более 30 национальностей. Какие народы ожидаем сейчас в Гродно? Традиционно ланкийцы, Камерун, представители Египта будут впервые принимать участие тоже в этом году. Поэтому 36 различных национальных культур можно будет увидеть на празднике в Гродно. Существуют ли подобные фестивали в других странах? Что-то маленькое, очень подобное существует, потому что на каждый день, на каждый праздник Дня города, где-то там в различных совершенно странах, стараются пригласить представителей национальностей, которые проживают в том или ином городе или в том или ином регионе. Традиционно есть на таких вот больших мероприятиях по всему миру, но фестиваль национальных культур, он единственный. Мы этим очень гордимся. С 1996 года он шагает по всем регионам Беларуси, и Гродно было первым, где он состоялся. И далее было принято решение его все-таки оставить в Гродно, потому что Гродно настолько уцепилось за этот фестиваль, что он стал брендовым этого города, этого региона. Хотя изначально шел разговор, что он будет перемещаться по всей Беларуси, но решили, чтобы открытие все время проходило в городе Минске. Ну а заключительное мероприятие все-таки решили оставить в Гродно. За 28 лет существования форума создавались новые национальные объединения. Получается, что этнический форум тоже разросся? Конечно, и программа разрослась, и тот потенциал наших диаспор национальных тоже с каждым годом увеличивается. Ну, буквально маленький пример. На прошлом фестивале Министерство культуры Башкортостана подарило представителям нашей башкирской диаспоры настоящую юрту, замечательные национальные костюмы. Министерство культуры Татарстана, посмотрев на это, а у нас татаро-башкирская диаспора, скажем так, и сказала, почему мы не можем помочь. И уже буквально через полгода, когда был деловой визит президента Татарстана в нашу республику, нашим представителям татарской диаспоры были подарены также национальные костюмы и музыкальные инструменты. Министерство культуры Кореи предоставляет нашей корейской диаспоре также национальные
национальные костюмы и подарила традиционные корейские барабаны. И удивительно, это просто произведение искусства, настоящие такие подставки под традиционные корейские барабаны. Поэтому наша корейская диаспора тоже очень хорошо смотрится и будет представлена, конечно, очень масштабно. Каждый фестиваль национальных культур отличается своим неповторимым колоритом. 14-й форум. Какие у него особенности? Конечно. В этом году второй раз Агата Мацко стала режиссером данного мероприятия. И эта тема была выбрана вот свадьба. Свадьба – это праздник, когда все приходят, все дружны, все поздравляют молодоженов одной большой семьей, дарят подарки, празднуют, гуляют, желают молодым счастья, здоровья в нашей прекрасной мирной стране. Как одна большая семья – это наша страна Беларусь, где вот представители различных национальностей дружат домами, дружат семьями. Это все можно будет увидеть и на второй день фестиваля, погуляв по подворьям наших национальностей. Но вот эта тема свадьбы, она объединяющая на гала-концерте, на главном шествии, на открытии фестиваля. Случается, что во время фестиваля разные национальности создают творческие коллаборации. Вы знаете, да. И не только, конечно, на фестивале. Это все происходит и в повседневной, скажем так, жизни, на концертах. Например, корейцы и белорусы делают совместные номера очень интересные. Аутентичный фольклорный коллектив белорусский и традиционный корейский коллектив с барабанами делают общие номера как в корейской направленности, так и в белорусской направленности. Так равно и другие. Вот, допустим, в гала-концерте совместные номера как белорусских звезд с представителями национальностей, так и общие номера, где все национальности со своими языковыми версиями той или иной песни выйдут на сцену и будут исполнять общий номер. 13-й фестиваль национальных культур – это более 800 участников, это 29 национальностей, 18 подворий и более 50 мероприятий. Каким станет 14-й форум в цифрах? Это более 1000 участников, 36 национальностей, количество подворий также увеличилось, и, естественно, количество мероприятий в рамках 3 дней фестиваля тоже увеличилось. Это будут и традиционные мероприятия, когда новые национальности добавляются в общую палитру мероприятий, то они садят деревья. Этот сад увеличивается от фестиваля к фестивалю. Возложение тоже стало традиционным с прошлого фестиваля, но этот год особенный для Беларуси. Это 80-летие освобождения нашей Республики Беларусь. И будет круглый стол «Национальности для победы. Беларусь единая», где идет разговор о том, представители каких национальностей принимали участие в освобождении Беларуси. Например, 12 000 чувашей принимало участие в освобождении Беларуси, и 12 получили звание Героя Советского Союза именно при освобождении Беларуси. Издаются буклеты, азербайджанцы издали буклет о героях Советского Союза, воевавших на территории Беларуси и в целом принимавших участие в Великой Отечественной войне. Очень интересный материал, и я приглашаю всех, кто будет в это время в Гродно, чтобы пришли на наш круглый стол и посмотрели, и послушали эту удивительную информацию. Убачыць Россию на свае вочы і пасябраваць з калегамі з розных краін свету. У Санкт-Петербургу прайшоў 18-й штогадовы міжнародны медыафорум «Дыялог культур». Усім удзельнікаў ад 18 до 35 гадоў. Яны прыехалі з самых розных куткоў планеты, ад Таджикистана до Аргентины. І ўсе яны прадстаўнікі крэатыўных індустрый, якія пішуць аб'ектыўны летапіс сучаснасці. Прынялі ўдзел у мерапрыемстве нашы калегі. Самыя цікавыя моманты з прастораў медыафорума у рэпартажы нашай корэспандэнткі Марыі Брэхун. Урачыстае адкрыццё праходзіць у тэатральнай зале ў Эрмітажы. Некалі тут глядзела спектаклі Кацярына II. А сёння тут сабраліся фотографы, відэаблогеры, журналісты, каб прадэманстраваць сваё майстэрства і даведацца шмат новага. Медыафорум «Дыялог культур» з'явіўся першапачаткова як аднадневны спецкурс для 25 студэнтаў. З кожным годам мерапрыемства пашыралася і паляпшалася. Далучаліся ўдзельнікі з іншых краін. Для вытоку ў «Дыялогу культур» стаіць старшыня медыакангрэса «Садружны журналістаў» Ашот Джазаян. У гэтым годзе форум налічваў больш за 300 удзельнікаў з 29 краін. Здесь собрались люди, которые несут в себе этот генетический код Евразии, своих отцов, своих прадедов. Начиная еще той, 17-18 века, потому что эти страны живут уже сколько веков друг с другом. У них общее пережитое, у них общий генетический код и общие практически очень многие культурные ценности. Вот, собственно говоря, в этом суть нашей истории. У
У межах форуму адбыўся фестываль кароткаметражных дакументальных анімацыйных фільмаў, тэлевізійных праграм і блогаў «Еўразія. Новае пакаленне дыялогу». Ганна Анастасіадзе з Грузіі прадэманстравала свой дакументальны фільм пад назвай «Сяло Пластунка. Як жывуць грузіны на поўдні Расіі». У відэарабоце паказана, што ў сяле Пластунка у грузінаў ёсць свая царква і футбольная каманда. Там захоўваюцца нацыянальныя традыцыі. Ситуация была такая. Мы приехали в качестве состава делегации на Всемирный фестиваль молодежи, который проходил в конце февраля в Сочи. Так совпало, что в процессе того мы узнали, что, оказывается, есть такая интересная деревня, точнее, это село. Оно входит в состав Сочи, города Сочи. Оказалось, что в предыдущие годы, когда проходил Всемирный фестиваль молодежи, грузинскую делегацию возили туда на экскурсию. И мы также решили поехать. Нас пригласили представители культурного центра Сочи. Кацярына Салдатова Санкт-Петербурга прадставіла анімацыйны фільм «Дзяўчынка і месяц». Гэта дыпломны праект удзельніцы, а анімацыяй яна займаецца 5 гадоў. Проект был создан по мотивам сказки, и в целом там достаточно запутанный сюжет, поскольку это фольклорное произведение, но в целом я немного поработала над сюжетом, и получилось так, что история говорит о семейных ценностях, в принципе, о том, что девочка осталась одна, без поддержки, и для нее стала природа намного роднее, чем семья. Асаблівым момантам форуму стало адкрыццё міжнароднай мультымедыйнай выставы «Еўразія. Новае пакаленне дыялогу». 50 фотографаў з Арменіі, Балгарыі, Беларусі, Грэцыі, Грузіі, Егіпта, Іспаніі, Італіі, Казахстана, Кітая прадставілі свае работы ў галоўным штабе Эрмітажа. Арына Распуціна на сваіх фотаздымках показала працу чабаноў Дагестана. В моем случае это пастухи, которые занимаются перегоном овец. Это не просто перегон, это перегон в 300 километров от одной части Дагестана до другой. К сожалению, я не смогла пройти этот путь вместе с чабанами, поэтому я их отдельно вылавливала в разных местах, и мы с ними разговаривали, я их фотографировала. Вольга Папіна з Волгаграда ў сваіх работах адлюстравала жыццё пенсіянеркі Надзеі Яковлевны, якой 90 гадоў. Жанчына жыве адна ў вёсцы. Мне, конечно, еще интересна тема исследования одиночества. Как это, когда человек уже на старости лет остается один. У него умирают родственники, уходят дети, они вырастают. И все меньше и меньше у них общения. Чем он живет? Для чего он нужен? Я задаю разные вопросы. Например, что для вас важно? О чем жалеете? У другой частцы форума удзельнікі адправіліся на некалькі дзён у розныя гарады Расіі. Наша здымачная група паехала ў Тулу. Першапачаткова завіталі ў музей-сядзібу Льва Толстога «Ясная Поляна». Менавіта ў гэтых мясцінах нарадзіўся Леў Мікалаевіч Толстой. Мы пабачым, дзе ён адпачываў з сям'ёй і напісаў свае вядомыя творы. На жаль, дом, дзе нарадзіўся Толстой, не захаваўся. Але на гэтым месцы усталяваны невялікі каменны манумент з надпісам «Тут стаяў дом, у якім нарадзіўся Леў Мікалаевіч Толстой». В своей деятельности мы занимаемся не только приемом посетителей, научными исследованиями, архивными изысканиями, фондовой работой, издательской деятельностью, реставраторской. Но мы работаем в мемориальных яблоневых садах, в мемориальных лесах. У нас сохраняются те же самые ландшафты, те же самые поля, на которых Толстой сам косил и пахал. И на этих полях Толстой описывает героев своих произведений, в частности, Константина Левина. Вот эти знаменитые сцены косьбы. У галоўным доме, дзе пісьменнік пражыў больш 50 гадоў, у гасцінай заўсёды збіралася сям'я за абедзеным сталом. Тут жа Леў Мікалаевіч любіў гуляць у шахматы і праходзіла адна з дваранскіх традыцый – чытанне ўслых. Менавіта ў гэтым доме Толстой напісаў такія творы, як «Ганна Карэніна» і «Вайна і мір». Усе рэчы, кнігі, карціны тут сапраўдныя. Яны належалі пісьменніку або яго сям'і. У доме па-ранейшаму захоўваецца абсталяванне 1910 года, апошняга года жыцця Толстога. Одним из самых главных качеств Льва Толстого, я считаю, это мое мнение, это верность самому себе. Лев Толстой – тот человек, который никогда не лгал себе. Он к этому призывал и юношество. У него есть прекрасная,
прекрасное обращение. Оно так и называется «Обращение к юношеству. Верьте себе». И вот когда человек себе верит, когда себя не предает, он, знаете, живет настоящей жизнью. Не абышлося таксама без наведвання пякарні, дзе робяць сапраўдныя тульскія пернікі. Пачаставалі, расказалі пра розныя віды гэтых прысмакаў і нават паказалі працэс стварэння. Падчас правядзення медыафоруму «Дыялог культур» удзельнікі змаглі абмяняцца вопытам, даведацца шмат новага і наведаць памятныя, знакавыя і гістарычныя мясціны. Марыя Брэхун і Артём Камякоў спецыяльна да культурнага тыдня. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, канцэртамі і фестывалямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.